Отважно, братья, наперед идите, твердой и правой ступою, кожному в очи смело глядите, правду несите с собою, за родну країну, звичай і мову, за веру груддю ставайте, де будьте верные своему слову, с Богом завсёды тривайте. Шляхтиць з небагатой сім'ї, син повстанца сильного, сам народився в Сибіри і переняв ідеали батьки, змагався за Білорусь уже в нових умовах і так, як умів. Один з заснувальників, організаторів, діячів і білоруської соціалістичної громади, і білоруської революційної громади, і в тюрмі сидів разом з Якубом Колосом. Карусь Каганець. Саправдне ім'я – Казімір Костравіцький. Народився у 1868 році у російському Тобольську. Менавіта у гэты сибірський город батька будучого літератора був сосланий за удел у визвольному повстанні під керівництвом Костуся Каліновського. Хлопчик походив з шляхетського роду Костравіцьких, гербу Байбуза, і доводився свояком Міхалу Аполінарію Костравіцькому, діду відомого французького поета Гийома Аполінера. По лінії маті Казімір був у свояцтві з Боляславом Свінтаржецьким, повстанським командиром Каліновського на Менщині. Коли хлопчику було 4 роки, сім'я отримала дозвіл вернутися на родину. Казімір Костравіцький спостігав науку у Менським городським училищі, після поступив у Московське училище живопису, скульптури і дойлідства. Гэта такі адукаваны селянін шляхецкага паходжання, бо па прычыне канфіскацыі маёнтку за ўдзел бацькі ў паўстанні быў вымушаны займацца селянскай працай, а яшчэ вучыўся ў універсітэце, не змог дакончыць, бо грошай не хапіла, займаўся гаспадаркай. Адукаваны селянін шляхецкага паходжання. Вот гэта вельмі цікавая такая адметнасць для Беларусі, чалавек, который жыве з гэтым народам, жыве працай гэтага народу і дякуючи адукації, духовному розвитку, можна усвідомляти його на життєві задачі. І от це був імпульс до його надійності і літературної, і політичної. Свою літературну діяльність Казімір Костравіцький почав каля 1893 года. Менавіта гэтым часом датуються його найпершие відомі нам опрацовки народних паданнів і казок, оповяданні, верші. Тады ж малады чалавек і ўзяў сабе творчы псеўданім Карусь Каганец. Каганец – простая сялянская святільня кшталту лампады. Рабілася з глінянага аскепку і кнота, апушчанага ў тлушч альбо алей. Костравіцькі вертаецца на радзіму, пасяляецца на роднаму Койдановщыне, ваўрочышчы ліхіныя норы. Сябры каламбурылі, што якраз адсезвацца ў нары ён і не збіраўся. За актыўную дзейнасць за актыўную агітацыйную дзейнасць сярод селянаў Карусь Каганец, калі згадаць тут уже яго літаратурнае імя, мастацкае імя, атрымаў ганарар у выглядзе году зняволення ў Менскім астрозе. Малады пісьменнік марыў унесці асвету ў народ, дапамагчы беларусам усвядоміць сябе як нацыю. Гэтай мэце была прысвечаная не толькі літаратурная, але і грамадская дзейнасць Каруся Каганца. Кажыце, панове, што беларус свае народнасці не знае, нічога пра яе не цяміць? Вот ж мяне гэта вельмі шапіла за сэрца, як кроў з крыві і кость з косці беларуса. Гэта, што беларусы названне «беларус» не знаюць, то праўда, але ўсё ж такі цяміць, што яны не маскалі і не палякі.
Дарэчы, яшчэ ў 1970-е гады на Койдановшчыне старыя людзі прыгадвалі каганца, гэтага надзвычай цікавага фацэтнага чалавека з вялікім горбам, гэта вынік няшчасця у маленстве, які хадзіў ад вёскі да вёскі, штосьці чытаў селянам, кудысьці іх агітаваў, паказваў і раздаваў ім розныя кніжкі і малюнкі. Карусь Каганец быў адным з заснавальнікаў беларускай сацыялістычнай грамады, дапамагаў распрацоўваць партыйныя праграмы і рэзалюцыі. У сакавіку 1905 года ён браў удзел у працы першага сялянскага з'езда Беларусі. У 1904 годзе Карусь Каганец распрацаваў праект беларускай газеты для працоўнага сялянства «Палесце». Аднак дазвол на яе выданне так і не атрымаў. Актыўна Карусь Каганец удзельнічаў у рэвалюцыйных падзеях 1905 года. За арганізацыю антыцарскага мітынгу і агітацыю сярод сялян ён быў арыштаваны і паўгады правёў у менскай турме. У 1906 годзе была заснаваная беларуская выдавецкая суполка «Загляне сонца і ў наша ваконца». Першай выпушчанай выдавецтвам кнігай стаў беларускі «Лемантар» або першая навука чытання Карусь Каганца з малюнкамі аўтара. У 1908 годзе у Вільні Карусь Каганец напісаў камедыю «Модны шляхцюк». Яна стала адным з першых твораў нацыянальнага тэатральнага рэпертуару і з поспехам ставілася спачатку вядомай трупай Ігната Буйніцкага, а пасля першым беларускім таварыстам драмы і камедыі. Каганец таленавіты шматгранна чалавек. Гэта не толькі літаратар, гэта яшчэ і мастак, жывапісец. Это ще науковец, и он збирав матеріали до словника білоруської мови. Это чоловік, я вже про це казав, який був з народом, не побач з народом, не назирав за ягоним життям шляхетського застенка чи сядіби шляхетської. Він працював, як селянин. І ось у ті часи була вельми актуальна вот эта аксіома, максима інтелігенції. Я живу з праці гэтага народа, я для народа гэтага працую. І вось так жыў, дзейнічаў Карусь Каганец. Жыццё пісьменніка абарвалася ў 1918 годзе з-за даўняй хваробы на сухоты. Аднак ягоная асоба назаўжды засталася сярод выбітных дзеячаў беларускага адраджэння канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Празаік і паэт, драматург і публіцыст, перакладчык і мастак, барацьбіт за шчасце свайго народа Карусь Каганец. Ён памёр ад сухотаў увесну 1918 году, паспеўшы пачуць пра абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі. У тым самым годзе, дарэчы, напісаў свае апошнія радкі сваяк Каруся Каганца, выдатны французскі паэт Гіём Апалінер, сапраўднае прозвішча якога Кастравіцкі. Маёнтак продкаў гэтага Кастравіцкага таксама, як і выпадку з Карусем Каганцом, быў канфіскаваны пасля удзелу ў вызвольным паўстанні 1863 года.